Гомельскі філіял республіканскага прадпрыемства «Белпошта» адкрыў яшчэ адно аддзяленне паштовай сувязі. Гэтая падзея адбылася ў новым мікрараёне Мазыра, дзе пражываюць некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Адкрыццё новага паштовага аддзялення для жыхароў мікрараёна «Маладзёжны» – значная падзея. Апрача непасрэдна паштовых, тут будзе аказвацца і шэраг дадатковых паслуг. Ад прыёму камунальных плацяжоў да рэалізацыі тавараў народнага спажывання. Асобнае памяшканне прызначана для работы с посылками. Першая з іх на новы адрас прыйшлі ў дзень адкрыцця будынка. На тэрыторыі аддзялення можна таксама бясплатна скарыстацца паслугамі Wi-Fi. У дзень адкрыцця правялі акцыю з раздачай падарункаў. Іх атрымалі першыя 30 наведвальнікаў, якія скарысталіся паслугамі аператараў сувязі. Раён у нас новы. Здесь новостроек очень много. Очень много молодёжи. Я думаю, что очень будет востребовано. И ждали все жители этого микрорайона, наше отделение.